Вітаю ўсіх сябры, гэта АБА, Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы і наша чарговая лекцыя з Таццянай Калач, беларускай мастачкай, літаратурнай дзеячкай, даследніцай беларускай міфалогіі, традыцыі. І сёння мы будзем размаўляць пра вельмі такую купальскую летнюю тэму. Недарма мы сабраліся напярэдадні купальня. Сёння будзем размаўляць пра русалак, пра вадзяніка. Таццяна падрыхтавала нам вельмі всякія розныя цікавосткі. Таму дзякуй усім, хто далучыўся. І слова Таццяне. Усіх вітаю, дзякую, Воля. Так, сёння мы з вами пагутарым пра беларускую міфалогію з пункту гледжання містыкі, вадзянікаў, русалак і усялякага такога. Для вас я падрыхтавала розныя ўспаміны насамрэч, і увогуле сённяшняя лекцыя падрыхтавана дзякуючы розным даследаванням і ўспамінаў беларусаў. Але гэтыя ўспаміны, яны даволі старыя, то бок гэта інфармацыя ўзята з розных кнігаў пачатку 2000-х год. Вось, таму штосьці будзе больш сучаснае, штосьці менш сучаснае. Тым не менш, калі ў вас будуць нейкія пытанні, абавязкова задавайце. І зараз я падключаю тую самую прэзентацыю. Ці зараз бачная прэзентацыя? Бачная прэзентацыя. Надзея, ты штосьці хацела сказаць? Ці рука была? Ну, да, я, может быть, сразу пытанне задам, а там, да, ці пазней? Можна, ну, можна зараз. Ну, окей. Ну, просто мне здаецца, мы нават з табой гэта абмяркоўвалі, але вот, ну, тут сёння новыя людзі. Карацей, я гэта чула, што ёсць такая тэма на Віцебшчыне, ну, ад даследчыка Уладзіслава, который цяпер гарбацкі, вось, бо ён, калі хадзіў, ну, па даследаваннях, то бок, ну, па вёсках, там, гэтак далей, з бабулямі размаўляў, і вось там сутыкнуўся якраз з такой гісторыяй пра русалак, вось, ну, яшчэ Уладзік адрозніваецца такой манерай вельмі яскравага аповеда, і калі ён распавядае, то такое ўражанне, што ты там разам з ім ужо і знаходзішся. І гэтых русалак бачыш разам з гэтымі бабулямі. Вось, но мне проста настолькі, ну, яскравы вобраз тады стварыўся, вот, цікава, ці ты падчас даследаванняў, ну, бо шмат матэрыялу пералапаціла, там, гэтак далей, сутыкалася з гэтай з'явай. Што? А з'ява такая, што русалкі выпаўзаюць у купальскую ноч, і ці ўвогуле ў купальскі перыяд. Тут я не ведаю дакладнасцей. Выпаўзаюць з вадаёмаў, там, гэтак далей, і б'юць хвастамі жыта. Ну, я не ведаю, чаму жыта, потому што ўсё ж такі ранавата, напэўна. Ну, хаця яно ж ужо, ну, каласкі, да, то бок там, усходы, вось. І вось, было проста, што цікава такое, ну, па-першае, як это все выглядае. Ну, яны, конечно, распавядалі, што там зялёныя, грузі зялёныя, там все такое, но это уже ясна. Вось, але ці вот увогуле, напэўна, больш цікавіць такая з'ява, апісаная ў літаратуры даступнай, і, ну, альбо штосьці, вот, то бок, тут, бачыце, русалкі все ж таки яны больш звязаны з вадаёмам, а тут вот відавочнае пакіданне іх такое, я так разумею, ну, звычайнага серадовішча, дзе яны жывуць, вось, і перапаўзанне там кудысьці там далей, і робяць шкоду. То бок, вот, штосьці ў гэтым сэнсе цікава, ці таксама было, сустракалася. Дзякуй. Дзякуй за пытанне, вельмі насычанае. Насамрэч, мы сёння якраз такі будзем знаёміцца з тым, што русалкі павязаныя не толькі з вадой, іх можна сустрэць амаль у любым месцы, у любой мясцовасці, дзе мог хадзіць беларус каля хаты. Гэта першае. Другое, так, бывала такое, праўда, я больш распавяду пра Градзеншчыну, бо мяне цікавіць больш горадня і Градзеншчына, бо я адтуль. І было штосьці падобнае, але яно было больш на граны тыдзень. Пра граны тыдзень ці пра тое, як звычайна часцей чуюць русальны тыдзень, мы пагутарым напрыканцы нашай сустрэчы, і там паспрабую распавесці больш падрабязна менавіта пра гэтую з'яву, пра пэўныя забароны для людзей, чаму, напрыклад, нельга рабіць пэўную працу, чаму нельга хадзіць у поле, і як гэта павязана з русалкамі.
Таму спадзяюся, што цягам сённяшняга аповеда маёй гісторыі на ўсе пытанні вы знойдзеце адказы. Калі не знойдзеце, то, канешне, потым, калі ласка, запомніце свае пытанні і задайце іх, калі я скончу свой аповед. Вось. Каб не забыцца, можаце адразу пісаць у чацік вашыя пытанні, а пасля гэтага мы ўжо разгледзім пэўныя адказы. Я для вас падрыхтавала сёння яшчэ такую насычаную лекцыю для таго, каб таксама, можа быць, вы потым маглі перагледзець, перачытаць пэўныя моманты. Я ведаю, што сёння ці пазней, калі гэты запіс ужо выйдзе ў Ютубе, напрыклад, шмат хто нас будзе слухаць, таму я буду пэўныя ўспаміны, пэўную інфармацыю менавіта агучваць і зачытваць. І сённяшнюю сустрэчу я бы хацела з вамі пачаць менавіта з ўспаміна. Гэты ўспамін запісаны ў 1946 годзе ў горадзе, выбачаюся, 46 года была народжана жанчына, якая распавяла пра гэты ўспамін. Ён быў запісаны ў горадзе Ветка. І вось так гучыць успамін. У маёй суседкі быў унук, і вось яна мне расказвала такую гісторыю пра яго. Быў ён малы і пачаў штосьці на рэчку рвацца, а яна яго не пускала. Ён вырваўся і пабег. Яна яго тады ўзяла і закрыла на замок, а сама пайшла на бераг, куды ён так рваўся. Сказалі, яго рубашку трэба ўзяць і кінуць у рэчку. Яна падышла і чуе, русалка шэпча: «Надо ды няма, надо ды няма». Яна кінула рубашку ў ваду. Русалка забрала яе і больш нічога не гаварыла. Таксама папярэджу, што сённяшнія ўспаміны, якія мы будзем узгадваць, там захаваная мова, на якой распавядалі розныя жанчыны ці мужчыны свае сутыкненні з містычнай сілай ці з нейкімі іншымі момантамі. І нюанс у тым, што мова гэта часам такая вясковая, часам гэта трасянка, часам гэта больш літаратурная беларуская, але я захавала тыя ўспаміны так, як яны былі перададзены ў кніжках. І ў гэтым успаміне мы ўжо сутыкаемся з русалкай. Гэта русалка відавочна ў вадзе. І першае пытанне, хто такая русалка? Безумоўна, русалка як істота гэта нейкая праява, якая можа выступаць у розных абліччах, у залежнасці ад таго, дзе яна месціцца. То бок, як мы ўжо з гэтага бачым, што русалку можна пабачыць не толькі ў вадзе, і як Надзея таксама ўзгадвала пра пэўныя сустрэчы і ўспаміны, сёння мы даведаемся з вамі больш, дзе канкрэтна можна пабачыць гэтых русалак і ці ёсць у іх пэўнае адрозненне, напрыклад, знешняе. Русалкі жывуць, канешне, часцей за ўсё побач з чалавекам. У залежнасці ад мясцовасці яны маглі сустракацца дзе заўгодна: у лесе, у поле, у вадзе ці каля вады, на возеры ці на рацэ, на балоце. Меней распаўсюджаныя месцы гэта яшчэ бліжэй да чалавека, напрыклад, агароды і могілкі, калодзеж, лазня і, як бы гэта банальна ці парадаксальна не гучала, неба. Вада гэта насамрэч сакральная частка чалавечага жыцця. Вада гэта мяжа паміж гэтым і тым светам, гэта шлях у іншы свет. Напэўна, вы чулі пра жывую ваду, пра памерлую ваду. Асабліва часта гэта можна сустрэць ва ўсякіх, напрыклад, знахарак ці шаптухаў. З дапамогай вады лечаць, з дапамогай вады можна нават пакалечыць чалавека. Насамрэч, сувязь вады, яна павязаная з першабытным хаосам. Калі вы не слухалі нашых лекцый, ці ўпершыню далучыліся, таксама на канале Аба ёсць лекцыя пра беларускую міфалогію «Самы пачатак», і там мы разгледжваем, як увогуле абразаваўся сусвет, беларускі сусвет. І там мы кранаем гэтую тэму, як з хаоса нараджаецца вада, потым нараджаецца зямля і потым нараджаецца сусвет. Безумоўна, напэўна, вы і так ведаеце, што зараз у Беларусі шмат ушанавання розных крыніц і азёр. Яны маюць пэўныя назвы. Ёсць, напрыклад, возеры, якія нібыта святыя, да іх шмат хто прыходзіць для таго, каб палекавацца, натхніцца, знайсці сэнс жыцця. І пры гэтым ёсць крыніцы, азёры ці нейкія сажалкі, якія маюць, наадварот, дурную славу. Чортавы возеры ці нейкія іншыя, якія
маюць свае пэўныя адмоўныя характарыстыкі. І, безумоўна, вада, як і ўся беларуская міфалогія, яна даволі дуальная. Уяўленне пра ваду таксама адлюстраваны, як я і сказала, у тым, што існуюць мёртвыя крыніцы, якія забіраюць у чалавека сілу і здароўе. Яшчэ адзін успамін, запісаны ў 2006 годзе з вёскі Глыбокаўка Веткаўскага раёна. Русалкі то дзеўкі такія, што маюць рыбі хвост, зялёныя косы. Яны могуць паказвацца людзям, але вельмі рэдка. Часцей за ўсё іх бачаць маладыя хлопцы. Русалкам любові не хапае, дык яны хочуць прыгожых хлапцоў заманіць. Дзед казаў гэтую гісторыю. Пайшоў ён яшчэ тады малады на раку і бачыць, дзеўкі там танцуюць. Ён схаваўся і за імі падглядваў, але тыя яго ўбачылі і к сабе пазвалі. Дзед з імі начаў танцы вадзіць, аж глядзіць, радам танцуе дзеўка, што нядаўна утапілася. Зразумеў ён тады, што то русалкі. Выняў крыж і к русалцы прылажыў. Тая завыла і ў ваду кінулася, а за ёй усе астальныя. Тут мы бачым такую тыповую праяву пра тое, што ў русалак ёсць рыбі хвост і зялёныя косы, то бок пэўныя адметнасці, па якім той самы персанаж адрозніў, што гэта русалка. Але мы бачым іншую праяву, што русалка выглядае як чалавек. І самыя першасныя русалкі, самыя вядомыя ў беларускай міфалогіі, гэта менавіта вадзяныя русалкі. Яны пражываюць у водных прасторах. Рэкі, азёры, балоты. Патрэбна ўдакладніць, што кожная рака, кожнае возера, кожнае балота можа мець сваю русалку. На выгляд яны могуць нагадваць самых звычайных дзяўчынаў, але з пэўнымі асаблівасцямі. Хтосьці ўзгадвае, што гэта маладыя дзяўчаты з доўгімі зялёнымі валасамі, замест у ног у іх рыбі хвост, ён пакрыты чашуёй. Хтосьці кажа, што гэта дзяўчыны з залатымі косамі і блакітнымі вачыма. Хтосьці кажа, што іх цела ўсё пакрыта чашуёй, і каб скрыць яе, яны часта акутваюцца водраслямі. Тут мы ўжо бачым адметнасць пра тое, што ва ўсіх русалак даволі длінныя, доўгія валасы. Возерныя, вадзяныя русалкі, яны больш агрэсіўныя да людзей. Яны не любяць, калі купаюцца людзі ў 12 гадзін ночы і могуць іх патапіць. Не любяць таксама тых, хто заходзіць у ваду без крыжа. Паводзіны таксама спрыялі найменню русалак, напрыклад, іх маглі называць ласкатуха ці казытка. Гэта павязана з тым, што ёсць такое павер'е, калі, напрыклад, чалавек войдзе ў ваду, напрыклад, у не той час, напрыклад, пасля 12 гадзін ночы ці ў 12 гадзін ночы, ці часам бывае апоўдні ў 12 гадзін дня, і русалцы гэта не спадабаецца, і яна пачне з ім не проста заігрываць, а казытаць яго, і можа заказытаць яго да самай смерці. Яшчэ адна істота – гэта вадзянік, вадзяны. Ён мае розныя назвы. Гэта, безумоўна, дух, і, што самае цікавае, ён увасабленне разбуральнай і варожай стыхіі вады, то бок ён зусім недобранькі. Ён мае назвы вадзяны дзед, вірнік, амутнік, ціхоня. Таксама можа пражываць у любым вадаёме, у тым ліку ў рацэ ці возеры. І тут я вам спецыяльна выпісала, як выглядаюць гэтыя персанажы, гэтыя істоты, таму што самае важнае адрозненне ад русалак, якія водзяцца ў розных мясцовасцях, гэта іх выгляд. З аднаго боку, часам яны падобныя, а часам наадварот. Яны настолькі моцна адрозніваюцца, што адразу і незразумела, што гэта можа быць русалка. Вадзянік таксама нетыповы персанаж. Ён меў выгляд старога, сярэдняга росту, такога дзядочка часам. У яго абавязкова была нейкая кліністая барада, гладкая і льсняная скура. Адметная рыса – гэта перапонкі паміж пальцамі, але, што цікава, чамусьці толькі на нагах. Можа быць, пра рукі ніхто не ўзгадваў, але менавіта на нагах гэта быў такі пэўны ўспамін, і лічыцца, што менавіта перапонкі сімвалізуюць ягоную сувязь з воднай стыхіяй. Цікава, што ў забагненых возерах мог уяўляць трошку іншы вобраз. Больш гарбаты, барадаты стары, але ногі і хвост у яго былі як у каровы. Таксама гэты персанаж агрэсіўны ў дачыненні да людзей.
Ён мог забіраць тых, хто купаецца, асабліва апоўдні ці апоўначы, мог забіраць на пэўныя святы, на купале, на іллю. Гэтыя перыяды найбольш актыўныя. І, безумоўна, ён быў нелагодны да людзей. Ён тапіў іх човны, ламаў вадзяныя млыны. І, напэўна, вы можаце спытацца, а ці можна было дамовіцца з вадзянікам, каб ён не шкодзіў гаспадарцы? Пра гэта мы даведаемся пасля ўспаміна. Чарговы ўспамін быў запісаны ў 2003 годзе ў вёсцы Сямігосцічы Столінскага раёна Брэсцкай вобласці. Кажуць, выглядзіць вам так бы стары дзед, але ж вельмі уродлівы і гразны, есць утопленікаў. Но людзям абычна ўяўляецца ў выглядзе велізарнага сома. Но сом вадзянік большы за яго па размеру. Паднімаецца з рачнога дня вельмі рэдка, раз на некалькі год. Для рыбака такога сома пабачыць добры знак. Будзе рыба ў сеткі ісці. Мне так жа давялося яго бачыць. Забурліла вада, закіпела, хоць там не было ні віра, ні кручы. І хвост махнуўся весь у ціне, у вадараслях. Я б сказаў, сам сом метраў 2 у даўжыну, но нікому ў галаву не прыходзіла яго спаймаць, таму што такая рыбіна непростая, а вроде хазяіна ручнога, і чалавек должен яго уважаць. Насамрэч, таксама цікавая праява не толькі ў вадзяніка, а ў шматлікіх беларускіх нячысцікаў гэта варыябельнасць іх выгляда. То бок часцей за ўсё такія нячысцікі, нават як мы бачым па ўспамінам, яны маглі ўяўляцца падобнымі на людзей, але ў іх былі пэўныя адрозненні. Першае адрозненне візуальнае, напрыклад, у русалак даўгія валасы, у вадзяніка перапонкі паміж пальцамі, але пры гэтым менавіта вадзянік мог перакідвацца ў іншых істотаў, напрыклад, у рыбу. Ці ёсць у вадзяніка сям'я? Насамрэч, судзячы па ўспамінам, мы разумеем, што так, гэта чалавек сямейны. Безумоўна, жонамі вадзяніка з'яўляюцца дзяўчаты-самагубкі або русалкі. І гэтыя русалкі нараджаюць яму дзетак і завуць іх вадзянёнкі. Цікава, што такая таямніца, ці, можа быць, не зусім таямніца пра тое, а наколькі пагаджаюцца русалкі быць жонкамі вадзянікаў. Наколькі для іх гэта гвалтоўнае жыццё, ці не вельмі. Гісторыя пра гэта змоўчвае. Яшчэ адзін цікавы нюанс пра тое, што напярэдадні вадохрышча, гэта свята, вадзянік вымушаны прасіць, ці наадварот красці у людзей сані. Справа ў тым, што падчас вадохрышча, калі яшчэ холадна, людзі выходзяць асвянціць пэўныя рэкі, азёры ці нейкую ваду для таго, каб іскупнуцца ў ёй, каб цэлы год быў шчаслівы і нібыта такім чынам чалавек сябе аберагае. Але ж вадзянік з русалкамі і сваімі дзецьмі-вадзянёнкамі не можа быць у гэтай хрышчонай вадзе. Таму менавіта ён спрабуе перавесці сваіх дзяцей і жонак у ваду, якая зусім не хрышчоная, то бок звычайная для іх. Таму што калі вадзянік пабудзе ў такой хрышчонай вадзе, безумоўна, ён памрэ разам з усім сваім патомствам. Пытанне. Ці з вадзянікам можна дамовіцца, каб ён не губіў гаспадарку? Безумоўна. Нягледзячы на тое, што вадзянік не вельмі добрая істота, ён не зусім любіць людзей, можна было з ім дамовіцца. Напрыклад, у рыбацкай справе можна было з ім заключыць хаўрус. Кінуць нацельны крыжук у ваду і вырачыся радні, то бок поўнасцю, адмовіцца. Але пры гэтым, нягледзячы на тое, што вадзянік дапамагае, платай вадзяніку служыла душа. І чалавеку ўжо прыходзілася думаць, ці браць на сябе гэтую адказнасць, каб вадзянік дапамог ці не. Асабліва паслугамі вадзяніка карысталіся млынары. Яны ў якасці ахвяры кідалі ў плаціну млына жывую курыцу альбо закідвалі пад першы лёд сала ці сцягно свінні. І тут мы бачым такую ахвярнасць, такую мясную ахвярнасць для гэтага персанажа. Ёсць яшчэ больш жудасны ўспамін па звестках Раманова. У гарадзенскай губерні ў даўніну маглі прыносіць у ахвяру нават жывых дзяцей-сірот. Гэтаксама маглі заключаць хаўрус з вадзянікам і пчаляры. Я хочу звярнуць вашу увагу на ілюстрацыю, якую намаляваў мастак Славук. Гэта баламуцень,
такі пэўны тып вадзяніка. Гэта я зараз вельмі спрашчаю гэту інфармацыю. Баламуцень, насамрэч, у беларускай міфалогіі гэта асобны персанаж. Месцамі ён падобны да вадзяніка, таксама нагадвае такога старычка, але у яго ёсць цікавостка іншага характару. Ён вельмі любіць падглядваць за маладымі дзяўчынамі, якія прыходзяць на раку паласкаць сваю бялізну. І такім чынам ён спрабуе да іх заляцацца, то бок узяць гэтую дзяўчынку сабе ў жонку. Але нюанс у тым, што, напрыклад, ён якім чынам? Дзяўчына, зразумела, асабліва маладая, пагледзячы на гэтага не вельмі прыгожага персанажа, наўрад ці захочуць з ім кудысьці ісці. І вадзянік проста бярэ бялізну, не проста яе бярэ, а з дапамогай рэчкі ці нейкай вады адштурхоўвае яе ў іншае месца для таго, каб дзяўчынка яшчэ пабегала за сваёй бялізнай і паспрабавала яе назад да сябе ўзяць. Ну і тут такія цікавыя гульні могуць адбывацца паміж баламуценем і дзяўчынай, каб вы ведалі, што сярод вадзянікаў у вадаёмах могуць яшчэ сустракацца іншыя персанажы, па характарыстыкам даволі падобныя на вадзянікаў. Яшчэ адзін успамін, запісаны ў вёсцы самі Госцічы Столінскага раёна Брэсцкай вобласці, запісаны ў 2003 годзе. У вялікіх вадаёмах жыве вадзянік, русалчын цар, хазяін. Гэта стары дзядок з барадою. Сваіх русалак ён выпускае з воды толькі на русальны тыдзень. Усё ж астальное время тыя не маюць права паказвацца на зямле. Сам водзяны, натура поганая, враг чалавека. Напускае сударгу на того, хто купаецца, щоб маць сабе добычу. Водзяны боїться креста, ніколи не зацягне чоловіка з нацельним крестом. Бываюць такія места на рацець или озеры, которые не замерзают и у лютые морозы. Такие места лепш обходить это владение водяника. Нечистые духи обитают и у старых колодцах, воду з которых уже не п'ють. Хто перахилиться через край, да ще після заходу сонця, той може побачить там водяного. Але так робить нельга, вон буде переслідувати і утопить у яким-небудь озері, це даже канави. Едучи уночі по реце на лодці, треба хреститься і хрестить воду, а главное не углядуватися у воду, бо може показатися водяник. Тут яшчэ одна такая цікавая характарыстыка ў гэтым успаміне пра храшчэнне, па-першае. Напэўна, вы ўжо зразумелі, што калі чалавек хрэсціцца, такім чынам ён сябе аберагае, але пытанне да неверуючых. Як абараніцца ад вадзяніка ці ад русалкі, калі, напрыклад, чалавек неверуючы? Пра гэта мы пагутарым напрыканцы нашай сустрэчы таксама. І яшчэ адзін яскравы ўспамін, запісаны ў 2004 годзе у гарадскім пасёлке Акцябрскі. Жыве ў вадзе, ніколі не выходзіць з вады, а то памірае без яе. Ён выглядзіць амаль як рыба, але ёсць нешта і ад чалавека. На галаве доўгія валасы, бывае страсіна ды п'яўкамі, зялёнае лицо, цела хвастом заканчваецца. Яго лічаць адцом русалак. Ён бударажыць ваду, пужае гэтым людзей. Як жывёла падыходзіць піць ваду, дык ён можа нарочна выпіць яе з таго возера, каб карова бліжа падайшла, а тады ён выплыне ваду, жывёла і гіне. Дзяцей рэдка крыўдзіць. А як ідзе ўздоўж ракі п'яніца, пасылае ён русалак, памочніц сваіх, каб заманілі бліжэй к вадзе, а тады і топіць. З гэтага ўспаміна, напэўна, вы бачыце, што вадзянік зусім не любіць людзей, не любіць, калі хтосьці прыходзіць проста так і гатовы за здорава жывеш, як кажуць, загубіць звычайную чалавечую душу. Яшчэ цікавыя праявы вадзяных русалак – гэта рачныя русалкі. Патлумачу, пад вадзянымі русалкамі мы часцей за ўсё маем на ўвазе русалак, якія водзяцца ў любых вадаёмах, якія мы характарызавалі раней, але нават водныя русалкі дзеляцца на пэўных персанажаў. І вось, напрыклад, рачная русалка – гэта тая ж самая вадзяніца ці рачная дзеўка. Яны могуць мясціцца ў любым вадаёме. І важна ўзгадаць, што звычайна русалкі – гэта душы тапельніц. Яны паўстаюць таксама ў выглядзе дзяўчат з доўгімі распушчанымі валасамі. Але яшчэ адна важная і даволі сумная заўвага – тапельніцы бываюць розных узростаў. Гэта значыць, што рачной русалкай можа быць маладая дзяўчына, жанчына, і зусім маленькая дзяўчынка.
Рачныя русалкі часцей за ўсё апранутыя ў белыя празрыстыя сукенкі да зямлі. На галаве ў іх лёгкі вэлюм і вяночкі з белых кветак. До рэчы, напэўна, толькі сёння я зразумела, чаму менавіта з белых кветак. Калі гэтыя рачныя русалкі водзяцца ў вадзе, напэўна, вы бачылі, што ў пэўных рачулках ці вадаёмах ёсць такія расліны, якія пад вадой калыхаюцца, ствараючы вельмі прыгожы малюнак. І гэтыя расліны квітнеюць менавіта белымі кветкамі. Верагодна, пэўныя вяночкі канкрэтна з гэтых кветак. Час ад часу рачныя русалкі выходзяць з вады. Безумоўна, яны спяваюць сумныя і працяглыя песні. У іх ёсць суперасаблівасць. Яны могуць выходзіць на бераг, але менавіта на беразе вадзіць карагоды, рухацца плаўна і павольна. Сёння мы разгледжваем толькі маленькую частку ўсіх русалак увогуле. Такія самыя асноўныя цікавосткі. Калі вам цікава, безумоўна, вы можаце знайсці яшчэ нейкую інфармацыю, але сёння мы ідзем па вяршкам, каб трошечку занурыцца ў тэму русалак, бо калі людзі часцей за ўсё чуюць пра русалак, яны падзяляюцца на два тыпу. У русалкі быў хвост, у русалкі няма хваста, а тое, што ў іх ёсць пэўныя асаблівасці, напрыклад, скура нейкім чынам выглядае, ці русалка можа спяваць у вадзе і на сушы, ці ў яе ёсць яшчэ пэўныя асаблівасці. Пра гэта часцей за ўсё не ўзгадваецца ці ўзгадваецца рэдка. Вось сёння мы якраз такі з вамі будзем знаёміцца з такімі нетыповымі цікавосткамі. Азярніца. Гэтая азярніца, якая пражывае ў Мядзельскім раёне, ў Менскай вобласці, яна водзіцца... Таня, прабачыце, пераб'ю. Ты выключыла прэзентацыю, ці на цябе знікла проста? Не, яна ў мяне ідзе. А у нас не. Ну, мне, прынамсі. Не бачна ж, сябры, можа запусці па-новаму? Так, канешне, давайте запушчу яшчэ раз. І так. Зараз бачна? Так, цяпер усё бачна. А можна яшчэ пытанне? Ты вось там казала, русалкі, гэта там патопленыя дзяўчыны, жанчыны любога ўзросту. А што здаралася з утопленікамі мужчынамі? Ну, ўсё проста паміралі, ні ва што не ператвараліся? Насамрэч, гэта яшчэ больш рэдкая з'ява. Дзякуй за пытанне. Вельмі рэдкія ўспаміны пра тое, што памерлыя мужчыны ператвараліся ў русалаў. То бок, што ў беларускай міфалогіі вы толькі уявіце, былі цэлыя, мне падаецца, гісторыі пра мужчынаў русалаў, пра тое, што так, безумоўна, мужчыны таксама маглі быць русаламі. Праўда, пра гэта настолькі мала інфармацыі, што я гэта нават не ўключыла ў нашу сённяшнюю сустрэчу, таму што тут мы можам, напэўна, пафантазаваць. На мой погляд, вось мы зараз сёння з вами больш з русалкамі знаёмімся, і пэўныя русалкі, у залежнасці ад таго, дзе яны сустракаюцца, маюць свае характарыстыкі і асаблівасці. Напрыклад, бліскучая скура. І мне падаецца, калі ў гэтым жа самым возеры ці рачулцы утопіцца мужчына, то, верагодна, пасля смерці ён будзе выглядаць прыкладна гэтак жа. Ну, то бок, з такімі ж асаблівасцямі, напрыклад, перапонкі паміж пальцамі. І тут пытанне, насамрэч, ведаеце, якое, калі яшчэ занурыцца ў гэтую фантазію, хто такі насамрэч вадзянік? Гэта праява мужчыны-русала, які калісьці ператварыўся ў такога бацьку возера, ці гэта зусім асобныя персанажы? Ну, то бок, дзе ідзе размежаванне інфармацыі, хто старэйшы, хто маладзейшы. Я разумею, што калі так больш афіцыйна занурацца ў беларускую міфалогію, то, безумоўна, ёсць пэўныя ўзгадванні, таму што зразумець персанажаў мы можам выключна па ўспамінах, вельмі па старых нейкіх легендах, па песнях, па тым матэрыяле, які захаваўся. Але шмат якога матэрыяла не захавалася, шмат чаго перадавалася з вуснаў у вусны, і таму, мне падаецца, вялікі пласт проста знікнуў. Таму сёння мы можам прыдумаць свае пэўныя казкі ці легенды, штосьці новенькае. Далі мы з вами разгледзім азярніцу. Менавіта гэтая азярніца, якая водзіцца ў пэўнай мясцовасці, у Чорным возеры, сустракалася ў Мядзельскім раёне. Гэта Менская вобласць, недалёка ад вёскі Брусы. Яна уяўлялася ў выглядзе маладых жанчын з доўгімі зеленаватымі валасамі,
Адметнасць. У яе была цёмная скура і ступні ў выглядзе плаўнікоў. То бок вы бачыце, што азярніца, яна ўжо даволі значна адрозніваецца, напрыклад, ад рачной русалкі. На дотык азярніца вельмі халодная, і лічылася, што замест крыві ў іх нібыта вада. Яны апранутыя ў сукенкі, сплеценыя з багавіння. У азярніцы была свая цікавостка. Яна магла спяваць, калі выходзіла на бераг, падобна на салаўя. То бок, калі чалавек, не ведаю, апынуўся ў той мясцовасці і пачуў салаўя, то не факт, што гэта спявае птушка. Гэта магла быць азярніца. А глыбока пад вадой іх спеў нагадвае жабінае крыкатанне. Насамрэч, калі я рыхтавала гэты кавалак успамінаў, я падумала пра Гары Потара. Напэўна, шмат хто яго чытаў ці глядзеў прынамсі фільмы, і ў 4-й частцы там таксама было штосьці падобнае пра такіх азёрных істотаў, якія пад вадой, правда, там было наадварот, у Гары Потары было, што пад вадой яны прыгожа спяваюць, а наверсе звонку гэта быў нейкі жудасны піск. У беларускай міфалогіі наадварот. На зямлі яны прыгожа спяваюць, а у возеры яны нібыта кракочуць. І я, напэўна, падзялюся таксама сваімі думкамі. Мне падаецца, што гэта павязана з заманьваннем, у тым ліку мужчынаў, таму што азярніцы таксама было выгодна прыгожа спяваць, каб нейкі мужчына ў яе закахаўся і сышоў з ёй далей пад ваду. Ну, а чаму яна па-жабінаму кракатала, калі была ў возеры? Напэўна, таму што у возеры зусім іншая атмасфера. Там іншыя жыхары, таму трэба было нейкім чынам па-іншаму сябе паводзіць. І, безумоўна, калі чалавек раптам сутыкнуўся з азярніцай, яму трэба было схавацца. Іначай азярніца проста вельмі хутка зацягне яго ў багну. Насамрэч, гэта магло пагражаць і тым, хто купаецца ў возеры, бо азярніцы сваіх ахвяраў не адпускаюць. Азярніца – гэта мясцовая мадыфікацыя русалкі. Яшчэ адна цікавая русалка з возера Свіцязь, гэта ўжо Карэліцкі раён Градзенскай вобласці, мае назву свіцязянка. Яны таксама падобныя на русалак, і тут ёсць пэўнае паданне. Насамрэч, я чула розныя варыяцыі паданняў пра возера Свіцязь, я тут прыводжу адно з іх. Калі вам будзе цікава, таксама пашукайце інфармацыю. Паводле паданняў, свіцязянак ператвараліся жанчыны горада Свіцязь. У той час рускія войскі перамаглі вялікага князя літоўскага Міндоўга і яго саюзніка князя Мірскага, або Тугая, валадара горада Свіцязь. Жанчыны-жыхаркі гэтага горада звярнуліся да багоў, каб яны затапілі цэлы горад, і каб ён не дастаўся ворагу. Такім чынам яны хацелі пазбегнуць зганьбавання. І сцвярджалі, што часта можна было чуць у возеры стогны свіцязянак. То бок, калі хтосьці з рыбакоў на гэтым возеры лавіў рыбу ці проста перапраўляўся, яму магла сустрэцца такая дзяўчына. Часцей за ўсё яна выглядала як звычайная дзяўчына з белым тварам, з даўгімі распушчанымі валасамі. І калі яе злавіць, свіцязянка распавядала сумную гісторыю свайго горада. Яшчэ цікавостка ў тым, што гэтае возера Свіцязь, яно знаходзіцца на стыку двух раёнаў – Карэліцкага і Навагрудскага, то бок практычна на стыку дзвюх абласцей – Гродзенскай і Брэсцкай. І цікава, што таксама там сустракалася тая самая свіцязянка, яе так і называлі. І ёсць меркаванне, што свіцязянкі жывуць не толькі ў гэтым возеры, а сустракаюцца ў шматлікіх іншых водах. І лічыцца, што ў гэтым выпадку менавіта возера атрымала сваю назву ад назвы русалак, Свіцязь, а не наадварот. І зараз мы з вами пераходзім да вельмі цікавых праяваў пра тое, што русалкі сустракаюцца не толькі ў вадзе, але ў іншых мясцовасцях. Яшчэ адна распаўсюджаная праява – гэта палявая русалка. Насамрэч, агульна яны маглі быць падобныя і да вадзяных русалак. У іх таксама былі вельмі прыгожыя валасы, очень длинныя, косы іх расчосаныя русыя-русыя, красивыя-красивыя. Хтосьці казаў наадварот, што косы іх нячосаныя. Часцей за ўсё палявая русалка ўяўлялася распранутай жанчынай,
высокай, стройнай, і валасы ў яе былі настолькі даўгія, што ёй не патрэбнае было адзенне. Палявыя русалкі, у адрозненні ад вадзяных, былі даволі стрыманыя ў стасунках з людзьмі. І вось яшчэ адна праява ўспаміна. Яна аброшая такая, як чалавек, нічога, ні хваста няма, ні плаўнікоў. Стаяла ў полі, у жыце. Яны могуць зашчакатаць, толькі не чапай яе, і яна чапаць не будзе. Яна не пяе, нічога не робіць. Ідзе па жыце, сама як маладая дзевушка з дліннымі валасамі. І ўсё. А вось іншы ўспамін, дзе ўзгадваецца, што палявая русалка можа качацца на ветках. Бывае, што робіць шкоду, а бывае, што і не. Яшчэ наступная праява – гэта лясная русалка. Вось лясная русалка сустракалася ў гомельска-бранскім паграніччы і наваградскім павеце. Таксама мы бачым пэўную падобную рысу, што і лясныя русалкі, і палявыя русалкі маглі качацца на сваіх косах. То бок косы ў іх настолькі вялікія, што яны маглі іх завязваць на галінах дрэваў і на іх калыхацца, як на арэлях. У лесе яны могуць жыць на высокіх дрэвах, напрыклад, такіх як дуб, ліпа, іншае. І цікава, што, напрыклад, мастакі часцей за ўсё малююць гэтых русалак побач з возерам. То бок нібыта ёсць пэўная сувязь, дзе гэтая лясная русалка жыве, дзесьці каля возера і калышацца на дрэве каля возера ці каля ракі, ці не. Але насамрэч лясныя русалкі маглі сустракацца выключна ў лесе, ад таго і назва яе. То бок не абавязкова, што побач была нейкая вада. Таксама з гэтага ж пагранічча і наваградскага павета русалкі сустракаюцца не толькі ў лесе і полі, але яны і выглядаюць па-іншаму, не такімі прывабнымі, як вадзяныя русалкі. Ёсць такія ўспаміны, нават такая пагроза, што не хадзіце ў жыта, а то русалкі памімаюць там. Русалкі страшныя, з жалезнымі цыцкамі, зразу дзяцей убіваюць. У сялян у вёсцы Азяркі, гэта наваградскі павет, Менская губерня, існуе павер'е, што русалкі, седзячы на суках дрэў, разматваюць ніткі, украдзеныя імі ў тых сялянак, што кладуцца спаць без малітвы. Я нагадваю, што гэтыя ўспаміны былі з такіх часоў, калі вельмі былі набожныя людзі, вельмі хрысціянізаваныя. І таму, дарэчы, малітва і крыж часам гэта было адзінае ратаванне ад нячыстай сілы. Безумоўна, лясная русалка можа сустракацца не толькі ў лесе. Гэта зусім такая дзіўная праява, менавіта ў тым жа самым гомельска-бранскім паграніччы і наваградскім павеце. Чамусьці гэтая самая русалка магла сустракацца і ў печцы. Паводле некаторых звестак, гэтыя русалкі маглі знаходзіцца нават пад печкай. Вон пад печкай з жалезнымі цыцкамі сядзіць. Насамрэч, мне падаецца, што пад печкай, калі мы тут сустракаемся з лясной русалкай, пад печкай не толькі яна там сядзіць. Там яшчэ ёсць шэраг хатніх нячысцікаў, сярод якіх, напрыклад, хатнік. Можа быць, лясная русалка прыйшла да яго ў госці, можа быць, яны ладзяць нейкую справу разам. Пра гэтая гісторыя ўмоўчвае. І таксама цікавая адметнасць, чаму менавіта жалезныя цыцкі. Яшчэ адна страшная праява лясной русалкі – гэта зазоўка. Зазоўка часцей за ўсё сустракалася ў Вілейшчыне, прынамсі, адтуль ёсць успаміны пра зазоўку, гэта Менская вобласць. Яна мела выгляд надзвычай прыгожай дзяўчыны, таксама з вельмі даўгімі русымі і густымі валасамі. Такімі даўгімі, што не патрэбнае было адзення. Голас у зазоўкі таксама быў чысты і меладычны, песні адмысловыя, панскія. Яна магла прывабліваць сваім голасам і нават целам. То бок, як толькі зазоўка бачыць прыгожага ці любога мужчыну, яна намагаецца яго заманіць да сябе, заманіць кожнага, хто яе заслухаецца. Яна заварожвала мужчыну песнямі, заманьвала глыбока ў лес, і не проста песнямі, як вы разумееце, трошечку дзесьці прыадкрывала пэўныя часткі свайго цела, адхінала валасы з патаемных мясцін. Завёўшы глыбока ў лес, яна так моцна лашчала свайго абранніка, як ніводная жанчына. І, што самае важнае, не кожная зазоўка прымала двойчы. І тады мужчыны самі маглі губіць сваё жыццё. Як гэта адбывалася? Бывала так, што
зазоўка магла не адпускаць мужчыну, і тады мужчына назаўсёды заставаўся з зазоўкай. Бывала так, што зазоўка мужчыну адпускала, тады ён прыходзіў да сваёй сям'і, да сваіх дзяцей, да сваёй жонкі, але ўжо ніколі не мог жыць спакойна. Ён заўсёды памятаў пра гэтую містычную сувязь з зазоўкай, настолькі прываблівую, што праз тыдзень-два ён зноўку выходзіў са свайго дому, зноўку ішоў да сваёй зазоўкі, але зазоўка яго не прымала. І тады мужчына, з-за таго, што не мог атрымаць зноўку гэтую сувязь, ён губляў жыццё самагубствам. Часцей за ўсё такіх мужчынаў знаходзілі ў лесе павешанымі. Самае цікавае, што на зіму зазоўка нікуды не знікала. Паводле адных меркаванняў яна ўпадала ў зімовую спячку, хто ведае, можа быць, дзе-небудзь з мядзведзем спала ў бярлозе. Ці, наадварот, на маразы яна пераходзіла ў нейкі свой асабісты свет. Па другіх меркаваннях, яна магла абярнуцца лябёдкай ці пэўнай птушкай і разам з сапраўднымі лебядзямі ці іншымі птушкамі адлятала ў вырай. Русалкі насамрэч пражывалі і ў іншых месцах, і часам у русалкі магла сустракацца такая цікавая дуальнасць. Ва ўспаміне, які вы бачыце зараз, тут вельмі ярка адлюстравана гэтая праява. Недалёка ад нашай вёскі рос дуб, якому было гадоў 200, і ў гэтым дзераве, кажуць, жыла русалка. І калі наступала поўнач, яна выходзіла з гэтага дрэва і купалася ў рацэ. Насамрэч так, бывала такое, што ў лясной русалкі былі праявы рачной русалкі. Напрыклад, вадзяная русалка магла прыходзіць калыхацца на дрэвах і зноўку ісці ў ваду, ці наадварот. Лясная русалка магла быць дзесьці каля вады і пры гэтым гушкацца на дрэве. Гэта, дарэчы, тычыцца некаторых міфалагічных апавяданняў Гомельшчыны. Яшчэ калісьці сустракалася на гомельска-бранскім паграніччы такая цікавая праява крылатай русалкі. Паслухайце ўспамін. Калі русалка прыляціць і к катораму к двару далятае, гаворыць: «Это большое несчастье с крыльями. Ежели русалка, я укажу, ці ты живешь, и она прилетая, это уред я наделала русалка. У что она апранутая? У ее крылья, и ўсё, и голова, як бусла русалка. Русалки лятали». Насамрэч, у некаторых раёнах Гомельшчыны з'яўленне русалкі прадказвае адмоўныя падзеі, часцей за ўсё яны вялі да нейкай вайны. Як казалі ў старыну, што калі пабачыш русалку, якая праляціць паўз двор, то гэта дакладна будзе нейкае вельмі вялікае гора. Але такія цікавыя ўспаміны, нібыта русалка крылатая, нібыта яна падобная на птушку, няма нейкіх пэўных падрабязнасцяў, напрыклад. Мне як мастачцы вельмі цікавыя пэўныя асаблівасці, напрыклад, у яе былі асобныя крылы, ці у яе былі крылы замест рук. І яшчэ, напрыклад, што мяне цікавіць, ці насамрэч гэтыя русалкі жылі ў паветры. Можа быць, яны жылі дзесьці ў лесе, а проста праляталі міма. Пра гэта таксама няма ніякіх вельмі падрабязных узгадак. Яшчэ адна цікавая праява, калі дакладна можна было сустрэць русалак, і вадзянікаў, і іншую нячыстую сілу, гэта русальны тыдзень. Ён меў яшчэ назву граны тыдзень. Гэта час пераходу з вясны ў лета. Насамрэч лічылася, што... Давайте спачатку разбярэмся, чаму менавіта такія назвы. Русальны тыдзень, граны тыдзень. Русальны тыдзень, зразумела, што ў гэты перыяд можна пабачыць русалак, якія выходзяць з вады, у тым ліку, і іх можна сустрэць у лесе, у палях, на дрэвах, дзе заўгодна. Граны тыдзень паходзіць ад слова грань, мяжа. Напрыклад, што гэта часовая мяжа паміж гэтым светам і тым светам. І гэта такое больш сакральнае слово, што калі душы продкаў і міфічныя істоты могуць нагадвацца на зямлю. Насамрэч, гэта даволі нагадвае дзяды, калі таксама мяжа сціраецца ці, наадварот, адкрываецца. У розных рэгіёнах Беларусі гэты тыдзень мог мець іншыя назвы.
Напрыклад, крывы, зялёны, сёмушны таксама. Безумоўна, у гэтыя часы русалкі станавіліся вельмі актыўнымі. Лічылася, што яны не проста бегаюць па палях. Па-першае, яны выходзяць са сваіх лакацый. Для іх няма абмежаванняў. Калі русалка выходзіць з вады, яна можа апынуцца і каля хаты, напрыклад, і на полі, і ў лесе, дзе заўгодна, там, дзе звычайна яна не з'яўляецца. Безумоўна, русалкі ў русальны тыдзень могуць гучкацца на дрэвах, на галінах. Яны могуць заказытаць чалавека да смерці, калі заспеюць яго ў полі ці ў лесе. Для людзей былі забароны ў гэты час. Лічылася, што ў канцы тыдня, звычайна ў нядзелю, беларусы, выбачаюся, у нядзелю звычайна праводзіўся абрад, які называўся провады русалкі. А забароны былі на ўсё, што звычайна людзі рабілі ў працоўныя дні. Напрыклад, у граны тыдзень забаранялася працаваць у полі, каб не пашкодзіць пасевы. Забаранялася шыць, забаранялася купацца ў рэках і азёрах, таму што лічылася, што, безумоўна, русалка, калі сустрэне, яна проста забярэ да сябе і больш не аддасць. У канцы тыдня беларусы звычайна вось пасля гэтага русальнага тыдня рабілі провады русалкі. Ну, напэўна, для таго, каб проста правесці гэтых русалак, каб яны спакойна сышлі ўжо за мяжу у свой міфічны, містычны сусвет і больш не рабілі нічога злога і дурнога людзям. А абрад провалы русалкі насамрэч беларусы здзяйснялі даволі рытуальна. Яны бралі звычайную дзяўчыну, прыбіралі зеляніну, вывозілі за вёску да жытнёвага поля ці лесу і там нібыта выганялі для таго, каб дзяўчына, здымаючы вянкі, магла проста нібыта як русалка прайсці ў сваё асяроддзе, напрыклад, калі лясная ці калі водная, і такім чынам засцерагчы цэлую вёску ад гэтых самых шкодных істотаў. Напрыклад, вось наконт пытання, якое сёння ў нас было на пачатку лекцыі, пра забарону на земляробчыя працы, вось пра гэтыя хвасты, што русалкі шкодзяць пасевы. Насамрэч казалі, я вам зараз зачытаю, што хто на граным тыдні сее, у таго град усё паб'е. Але насамрэч сустракалася, лічылася, чаму нельга выходзіць у поле? Таму што ў гэты час русалкі топчуць гэтае самае поле. З аднаго боку лічылася ў некаторых мясцовасцях, што чым больш русалка патопча ураджай, тым лепшы ён будзе. Вось такое меркаванне існавала. Безумоўна, ад русалкі ці вадзяніка можна было зберагчыся з дапамогай двух рэчаў. Першая рэч для даволі веруючых людзей – гэта крыж і малітва. Другія рэчы даволі побытавыя. Напрыклад, лічылася, што калі проста перахрысціцца, то русалка проста сама знікне. Ёсць яшчэ такі ўспамін. Калі дзед пачаў танчыць з русалкамі, ён выняў крыж, к русалцы прылажыў, тая завыла і ў ваду кінулася, а за ёй усе астатнія. Закон побытавых рэчаў таксама можна засцерагчыся, напрыклад, з дапамогай жалезнай іголкі. Лічылі, што калі укалоць іголкай русалку, то ўсе іншыя русалкі знікнуць. Бывала такое, праўда, гэта зусім неправераны ўспамін, і я не ведаю, чаму менавіта такі. Выбачаюся. Лічылася, што калі на шыю павязаць часнык ці цыбулю, завязаць на шыі, русалка знікне, бо яна не любіць гэтага запаху. Лічылася яшчэ, што яны сразу тады знікаюць пры луне, як скажаш: «Ой, як светла днём, як днём». І насамрэч гэта былі на сёння для вас усе цікавосткі. Збіраю розныя таксама цікавосткі не толькі пра русалак, але і пра смяротную абрадавасць. Вы таксама ведаеце, калі ў вашай сям'і ёсць пэўныя ўспаміны ці сустрэчы, нейкія містычныя гісторыі, усё гэта я збіраю, можна мне
даслаць. І калі ў вас ёсць сёння пытанне, то давайце абмяркуем нашу сённяшнюю тэму. Можа быць, вы пра штосьці хочаце запытацца яшчэ. Дзякуй, Таня, вельмі цікава, як заўсёды, і роўна ў гадзінку мы ўклаліся. Вось, таму да, сябры, пішыце ў чатіку ці падымайце рукі, можна любыя каментары, пытанні. Я там скідвала ў чат, хто не ведае, у нас ёсць YouTube-канал Аба, там іншыя лекцыі, Таня ёсць і другія цікавосткі, каму цікава, праверце. Вось, канал экстрэмісцкі матэрыял, таму калі небяспечна, можна паглядзець, але не лайкаць і не падпісвацца, а калі вам бяспечна, то будзем удзячныя за падтрымку, падпіску і ўсё такое. Таму, да, чакаем пытанні. Мне яшчэ вось цікава, ці хтосьці ўвогуле даследаваў усе гэтыя беларускія міфічныя істоты, міты, увогуле з нейкага такога, можа, феміністычнага ракурсу, чаму вось заўсёды тыпу русалкі заманіваюць мужчын, няма ж такога, што вадзянік заманіваў, ну было там што жанчын, але ну столькі ўсякага завязана, ну типу такі добры, як так сказаць, экскьюз, прыйшоў да жонкі і сказаў: да не, я там не ў каханкі быў, гэта вось гэтая траклятая русалка мяне заманіла. Ну штосьці такое, я не ведаю, вось цікава, адкуль гэтыя ідуць усякія павер'і. Насамрэч, вельмі проста. Мы жывем, да жалю, ці на шчасце, не ведаю, у патрыархальным сусвеце, і трэба зразумець, што калі мы адкоцімся на 100 год назад, то главенства мужчыны, выбачаюся, аж складана размаўляць. Главенства мужчыны ў хаце насамрэч было вельмі важным. І таму часцей за ўсё у сям'і галоўны мужчына, далей за ім ідзе жонка і ўсё астатняе, то бок дзеці, сям'я. З аднаго боку, гэта было ўсё важнае. З іншага боку, на мой погляд, было абсалютна нармалёва біць жонку, біць дзяцей, і вось гэта вось усё, тое, што зараз у нас вельмі незразумелае. Але ў тых жа самых вёсках таксама былі розныя сем'і, былі абсалютна адэкватныя, якія і муж'я не пілі, і жонкі былі нармалёвымі, і з дзецьмі ўсё было добра. Але мне падаецца, што часцей за ўсё гэтая складанасць менавіта ад неадукаванасці. Нават магу па некаторым сем'ям сваіх блізкіх і па сваёй тым ліку судзіць, што, напрыклад, пакаленне маёй бабулі, маёй матулі і мяне даволі моцна адрозніваецца. Я разумею, што гэтае пакаленне надалеч, напрыклад, маіх дзяцей, маіх унукаў, яны таксама будуць вельмі рознымі. І з аднаго боку гэта і добра, і гэта і страшна, тому што мы не ведаем, што нас чакае далей. А з іншага боку, на мой погляд, шмат чаго ў беларускай міфалогіі было падпарадкавана менавіта патрыархальнасці. І адказваючы на твоё пытанне, 100%, ніхто гэтым раней не займаўся, раней проста збіралі розныя ўспаміны, казкі, легенды, і, магчыма, было бы класна, калі б хтосьці гэтым заняўся ў сучасным свеце, тому што зараз, прынамсі, гэтага патрабуе час. Ну так, вось цікава б такія былі нейкія шэраг лекцый, калі разбіраць гэтыя ўсе абрады і параўноўваць іх з тагачаснымі традыцыямі. А так, бачу, рука ў Анастасіі. Хвіліначку, яшчэ хацела заўважыць, што, магчыма, са мной хтосьці не пагадзіцца, таму што у той жа момант, вось тое, што яна гаварыла, нягледзячы на тое, што мужчына быў галоўным, усё роўна жанчына была не менейшая за мужчыну. Часам жанчыны вырашалі самыя важныя пытанні і да жанчынаў прыслухоўваліся. То бок, з аднаго боку можна параўноўваць, з іншага боку гэта два настолькі непараўнальных сусвета, сусвет мужчынскі і жаночы, што тут можна дыскутаваць яшчэ на 5 гадзінаў наперад. Але сёння мы гутарым пра трошку іншыя рэчы. Так, і Анастасія. Дзякуй за лекцыю, вельмі цікава было, і мяне заўсёды цікавіла гэта спалучэнне міфалогіі і рэлігіі. Вы казалі, што людзі былі вельмі набажныя, таму найлепшая дапамога ад уратавання гэта крыж і малітва. Але мне здаецца, рэлігія неяк па-іншаму адносіцца да міфалогіі, не прымае яе, і рэлігійныя людзі не павінны верыць у гэтыя казкі. Вось як гэта тлумачыцца? Гэта
Дзякуй, па-першае, за пытанне, вельмі слушнае пытанне, і гэта таксама, мне падаецца, не на 1 гадзіну дыскусія, таму што, па-першае, трэба глядзець у гістарычныя моманты, аспекты пра тое, што спачатку у беларусаў было паганства, і адтуль усялякія розныя цікавосткі і частка легендаў, вялікі пласт інфармацыі. Далей на беларускіх землях, я зараз вельмі спрашчаю, часткова намерана, для таго, каб вы адчулі гэтую розніцу. Пасля паганскіх звычаяў мы ж памятаем, што надышло хрысціянства. Не на ўсіх землях людзі хацелі, каб надышло гэтае хрысціянства, таму пэўная абрадавасць пачала перамяжоўвацца. Гэта значыць, што частка святаў, частка абрадаў, яна намерана была захавана, але не проста так захавана. Яна была захавана нібыта з пункту гледжання рэлігіі. І такім чынам усё вельмі моцна перакрыжавалася. Нават можна, калі ў бліжэйшы час занурыцца, можна паглядзець на сучасных шаптухаў, якія дагэтуль ёсць не толькі ў Беларусі, але яшчэ і у Польшчы, і не толькі, мне падаецца, дзесьці ў Амерыцы ёсць пэўныя знаючыя жанчыны, якія штосьці падобнае ладзяць. І тут яны, прынамсі, я пра беларускіх шаптухаў і з тэрыторыі Падляшша, яны паміж сабой спалучаюць розныя метады, у тым ліку і малітву, і нейкія больш старыя абрады. Чаму? Таму што раптам штосьці спрацуе, хай яно працуе вось так вось. Ёсць пытанні, бачу, давайце. Алесь, рука. Так, я просто бачу, што Надзея таксама нешта хацела спытаць. Я хацеў спытаць, я вось толькі учора мне прыйшла кніга з Варшавы пра беларускіх нячысцікаў Артура Басака. Вельмі такая прыгожанькая, яе не бачна з-за майго фону, я там скінуў спасылку. Басак. Яна толькі ў 24-м годзе ў Менску выйшла. Я вось хацеў спытаць, наколькі гэта фантазіі аўтара ні да чаго не прывязаныя, ці гэта сапраўды нейкая больш абрунтаваная, бо такая прыгожая, на кожнай старонцы такія прыгожыя. І я вось сачыў тут больш за 50 нячысцікаў вадзяных, і ўсё тое, што вы казалі, вось яны тут усё ёсць, і нават і болей. Таму я хацеў спытаць, наколькі гэта больш-менш сур'ёзна. Я не ведаю, ці можна такое слово выкарыстаць да гэтых нячысцікаў, але наколькі гэта сур'ёзнае даследаванне? Дзякуй за пытанне таксама. З Артурам я знаёмая асабіста. Па-першае, у яго вельмі класныя гісторыі ад твару персанажа. То бок ён прыдумаў персанажа, нячысціказнаўца, які збірае пэўныя гісторыі, і які ён заключыў гэтую пэўную кнігу. У Артура, мне падаецца, гэта ўжо не першая кніга, якая, прынамсі, выйшла. Так, ёсць яшчэ лясныя нячысцікі, першая кніга. Так, вось у мяне лясныя якраз такі ёсць, вадзяных яшчэ няма. Так, я ведаю, што Артур таксама карыстаецца, на мой погляд, прыкладна той жа інфармацыі, што і я, то бок ён чытае нейкія старыя ўспаміны, чытае, хутчэй за ўсё, тыя самыя беларускія энцыклапедыі пра нячысцікаў, пэўных даследчыкаў, бо насамрэч такой інфармацыі хапае. Пытанне, што не хапае нейкай мастацкай перапрацоўкі. Але самае важнае, трэба разумець, якія даследнікі даследуюць, таму што ёсць тая самая міфалогія, якая даследавана больш сур'ёзна, і якая даследавана нібыта сур'ёзна, але лічыцца кабінетнай міфалогіяй. І гэта значнае адрозненне. Пра гэта мы гутарылі ў мінулай лекцыі, таксама можна паглядзець на канале, там лепш проста больш разбірала падрабязней, што такое кабінетная міфалогія, што такое звычайная міфалогія, на што звяртаць увагу. Таму, калі вы ў чымсьці не ўпэўнены, безумоўна, можна пашукаць інфармацыю. Наколькі я разумею, Артур карыстаўся даследаванай інфармацыяй і пры гэтым спалучаў сваю пэўную гісторыю, то бок свайго персанажа. Таму, пакуль гэты аўтар яшчэ жые, 100-200 гадоў яму яшчэ жыць, я пра тое, што зараз сёння у такім сусвеце, у якім мы жывем, можна напісаць, паспрабаваць любому аўтару, і любому аўтару будзе, я думаю, вельмі прыемна атрымаць пытанні па кнізе. Таму можна накіраваць гэтае пытанне Артуру, таму што я не ведаю канкрэтна, чым ён карыстаўся, якой інфармацыяй, але ведаю, што яго прыгожая гісторыя з гэтым персанажам, і пры гэтым, наколькі я зразумела, ён карыстаецца пэўнымі даследчымі матэрыяламі. Таму гэтай інфармацыі, на мой погляд, можна верыць,
але ў пэўныя моманты правяраць. Так, і просто ёсць як навукоўцы, а ёсць папулярызатары навукі, Вось вось там так. ютуберы, вось. Так, мне падаецца, мы з Артурам у гэтым плане хутчэй папулярызатары і аматары-даследчыкі. То бок, напрыклад, у мяне няма спецыялізаванай адукацыі нейкай, якая там не прафесарская, нічога. То бок зараз я ствараю сваю кнігу на падставе, на аснове беларускай міфалогіі, і пры гэтым я сама шукаю пэўную інфармацыю. Але паколькі я вельмі глыбока занураюся, у мяне хапае ведаў для таго, каб вас знаёміць з нейкімі асноўнымі прынцыпамі, таму што, напэўна, не хапае людзей, не хапае сродкаў для таго, каб распавядаць пра гэта цікава. Ёсць класная даследчыца Тацяна Валодзіна. У яе шмат працаў. Вось яна навуковы даследчык. І ёй дакладна можна давяраць, у яе вельмі шмат працаў, але, напэўна, у яе не хапае часу, і ў яе іншыя Прыярытэты. Да, іншыя прыярытэты, то бок гэта ў мяне зараз ёсць час пагутарыць з вамі пра цікавенькае, а яна іншым займаецца. Таму, напэўна, гэтая звязка добра працуе. Тацяна даследуе, а я распавядаю. Дзякуй за вашу працу і за змястоўны адказ. Дзякуй. Так, у Надзеі была рука. Дзякуй вялікі, Таня, за цікавы такі аповед. Мне так прямо, што называецца, у руку. Лекція у руку. У мяне хутчэй не пытанне, каментар наконт папярэдняга пытання, бо па адукацыі этнограф і этнолог мне даводзілася бываць у вёсках, падчас даследаванняў разнастайных, і не толькі. І вот з такіх, у маім выпадку, свежайшых, я думаю, што гэта адпавядае рэчаіснасці на гэты момант. Там той же 19-й год, Гомельшчына, Веткаўшчына, там недалёка гэтай вёскі. Вось, і тады там была летняя такая школа, летнік, вось, і мы шмат, дарэчы, пра гэта ўсё размаўлялі, у тым ліку з мясцовымі бабулямі, гэтак далей. Вось, і я была просто сама сведкам, бо гэта было абрад ваджэння стралы, мне давялося на ім пабываць, гэта якраз такі пачатак лета. Вось, і цалкам тыповая сітуацыя ў вёсках, і менавіта у той вёсцы, у якой я была, у якой якраз такі без перапынку традыцыя не перапынялася дакладна з часоў Другой сусветнай вайны, я маю на ўвазе ваджэння стралы, гэта вёска Стаўбу. Она вядомая на ўсю Беларусь, хто займаецца гэтай тэмай. І там вось класічная сітуацыя, якую я сама, уласна кажучы, назірала на свае вочы. Раніцай усе ідуць у царкву, тыя ж самыя бабулі, ясна, што святар прысутнічае, гэтак далей. Крышку пазней пачынаецца абрад выключна паганскі, у якому проста тысячы гадоў, вось, ідзе абрад ваджэння стралы, куды ідуць тыя ж самыя бабулі, можа прысутнічаць і святар, можа быць не ў адзенні святарскім, але як вясковы жыхар, і гэта ніякіх супярэчнасцяў у іх унутры не выклікае. Вось, бо гэта, мне здаецца, вельмі яскравае пацверджанне гэтага проста сімбіёзу, спалучэння, урошчвання, то бок хрысціянства і паганства. І гэта назіраецца, наколькі я разумею, па ўсёй тэрыторыі Беларусі, і кранае і таксама такія адметнасці, можа быць, са сваімі асаблівасцямі, безумоўна, прысутныя ў балтыйскіх краінах. Дастаткова проста зайсці на могілкі ў любой балтыйскай краіне, і ты атрымаеш проста гэты адказ, бо крыжы і гэтак далей разам з хрысціянскімі, конечно, стаяць паганскія крыжы, гэта бачна адразу, як яны аздобленыя, і поэтому гэта просто трэба прызнаць. І яшчэ, што тычыцца нас, уже як такіх зусім маладых зялёных даследчыкаў, гэта ўжо было гадоў 20 таму, бо мы для сябе таксама, бо большая частка з нас была гарадскія жыхары, і ввогуле такое сутыкненне з гэтай вясковай культуры ледзь не ўпершыню. І ты просто, калі размаўляеш з бабуляй там на розныя тэмы, хатнія, гаспадаркі, там гэтак далей, і у нас ва ўсіх такое склалася ўражанне, што яны проста жывуць у гэтым паганскім свеце.
То бок што нячысцікі, хатнікі, гэтак далей, гэта істоты, які проста жывуць з імі побач. Бо яны так пра іх гавораць. Вось. І ўся скажем, такая дзейнасць вот, да, і гаспадарчая і гэтак далей, яна вельмі моцна з імі звязана. То бок там, ну, я уже зараз не памятаю, можа, прыдумлялі, ну, кшталту, да, ось пакарміў ты зранку хатніка, ну, то нормально все будзе, да, ці там нейкі ласунак дзесьці там пакінуў, ну, то бок у іх гэта просто ўбудавана ў такую, ну, вот этот побыт штодзённы. Вот, поэтому, ну, гэта пацверджвае тое, што вот Таня казала, да, і гэта, ну, насамрэч, мне здаецца, вельмі такая і стэрэатыпная рэч на сённяшні момант, вот это спалучэнне традыцыі гэтай беларускай з хрысціянскай. Вот. Ну, цяпер купальні яшчэ адна, ну, то бок, вельмі яскравая, да, то бок, ну, менавіта такое спалучэнне, яно ж нават Ивана Купала, да, вот эта вот вся эта тема Иоанна Хрестителя, карацей, гэта все вельмі моцна спалучана. Дзякую яшчэ раз за лекцыю цікавую. Дзякую за каментар, насамрэч маеш рацыю. Ну што далёка хадзіць? У маёй сям'і таксама ну, мае бабуля з дзядуля яны з вёсак, праўда, яны з розных краінаў, бо дзядуля украінец, бабуля беларуска, а яны атрымліваюцца з такіх вёсак. Да жаль, у мяне не атрымалася пакуль вельмі пагутраць з імі на гэты тэмат. Зараз мы раздзеленыя, у мяне няма магчымасці прыехаць асабіста з імі пагутраць на гэтую тэму. Але я бачу, наколькі ў маёй сям'і ёсць вось гэтыя вераванні у прыкметы. І часам калісьці я ў прынцыпе пачала вывучаць беларускую міфалогію, бо мне стала цікава, а чаму вы так дзейнічаеце? То бок, чаму трэба пагрукаць аб стол 3 разы, там, чаму трэба там не прыбірацца ў пэўныя часы, чаму вы так гэтага моцна прытрымліваецеся? І пры гэтым у мяне бабуля, ну і ввогуле у нас сям'я праваслаўная, асобнае пытанне, наколькі веруючая, але так, усё гэта вельмі добра спалучаецца, паганскія прыкметы і пры гэтым іншая хрысціянская частка, ні ў кого не ўзнікае нейкіх пэўных момантаў. І пры гэтым, што самае цікавае, прынамсі мае родзічы не вельмі любяць гутраць на гэтую тэму, таму што, выбачаюся, таму што я люблю задаваць нязручнае пытанне. Я, мне падаецца, больш чалавек такі аналізатарскі і чалавек навукі, бо мне трэба ва ўсім разабрацца хаця бы для таго, каб зразумець гэтую логіку, чаму людзі так робяць. І калі я памятаю аднойчы, ну, ці перыядычна задаю матуле нават нейкія пытанні, гэта нагадвае карцінку «Ой, всё, нічога ты не разумееш, а я вось гэтага прытрымліваюся і окей». Ну, то бок я з гэтым прымірылася, я разумею, што гэта частка іх жыцця, і таму зараз я пакуль назіраю і спрабую даследаваць у тым ліку, як гэта ў маёй сям'і. Ну, вось такая цікавостка, так ёсць. Так, тут яшчэ, да рэчы, цікавае пытанне ў чаціку. Наталья пытаецца, хацела б запытацца пра слова «вадзянік». З універсітэцкіх гадоў і энцыклапедый памятаю націск на апошні склад, то бок вадзянік. Слоўнікі таксама ставяць гэтае слова побач з лесавіком ці дамавіком. Чаму тады вадзянік? Я вось толькі што залезла ў слоўнікі ў інтэрнэце, да, і там быў менавіта на і націск. Выбачаюся, гэта значыць, я неправільна ставіла націск. Можа быць, таму што ў маім асяроддзі часцей казалі вадзянік. Я з Градзеншчыны. Я не прэтэндую на, як гэта ведаеце, на апошнюю інстанцыю, то бок я магу памыляцца, і дзякуй, што вы гэта заўважылі. Так, я таксама гляджу па той кнізе, з якой брала інфармацыю, там вадзянік, вадзяны, вадзяны дзед, вірнік, камутнік, ціхоня. Значыць, я гутару не так. Але для мяне, можа быць, гэта справа звычкі, і як у мяне таксама часам у нас на Градзеншчыне ўзнікалі спрэчкі, як хто кажа, горадня ці гародня. І хтосьці кажа так, хтосьці гэтак, і там часам глоткі хацелі друг другу перагрызаць. Таму, калі ласка, выбачце, калі я штосьці не так кажу, але, прынамсі, буду зараз звяртаць на гэта ўвагу. Дзякуй. Так, тое самае. Мне чамусьці натуральна было сказаць вадзянік, таму што я, напэўна, так чула раней. Але я нават не задумвалася, таксама залезла ў слоўнік. Вось, дзякуй, так. Анастасія?
Я дала ў чат скидку на кніжку, якая ў мяне ёсць, я яе купіла, не памятаю калі. Можа, вы ведаеце яе, духі заўсёды побач, і ці маглі б, калі ведаеце, сказаць таксама вось было пытанне, наколькі гэта ну, Мгм. адпавядае. І вельмі добры, слушная тут прапанова, як сябе выратаваць ад злых духаў, гэта вышыўка. І вось гэтыя ўсе нашыя вышыванкі, яны ёсць таксама тлумачэнне, што азначае той ці іншы малюнак у вышыўцы. Вось гэта я лічу лепш за малітву ці часнык. Як вы лічыце? Дзякуй вялікі за каментар. З кніжкай гэтай незнаёмая, да жалю, таму не магу слушна пракаментаваць, але я гляджу, што ну, прынамсі па тым 3 фотаздымкам, бачу, што гэта дзіцячая кніжка, і бачу, што, ў прынцыпе, хутчэй за ўсё таксама карысталіся даступнай інфармацыяй, таму што лесавік і кадук – гэта звычайныя беларускія нячысцікі. Хачу даць невялічкі каментар наконт увогуле кніжак. Часцей за ўсё новыя кніжкі, калі гэта, не ведаю, дзіцячая літаратура, дарослая літаратура, пра пэўных нячысцікаў, часцей за ўсё аўтары карыстаюцца аднымі і тымі ж матэрыяламі. Дарэчы, не так даўно у групы «Ірдарат» выйшла кніжка пра... У іх выйшаў новы альбом, у іх выйшла таксама кніжка пра беларускіх нячысцікаў, але ў спалучэнні з песнямі. То бок рабяты напісалі адпаведныя песні, так як адчуваюць, і яшчэ далі тлумачэнне пра гэтых самых нячысцікаў. І вось гэта такі вельмі цікавы прадукт, на мой погляд, калі сучасная і мінуўшчына аб'ядноўваюцца. І, напэўна, гэтага, ну, у беларускай літаратуры шмат чаго не хапае, і такой праявы таксама, на мой погляд. Таму не магу нічога сказаць па гэтай кніжке, якую вы скінулі, вось, але па 3 фотаздымкам разумею, што хутчэй за ўсё яна слушная. Калі б было пэўнае больш апісанне, я бы сказала больш, але так пакуль не магу нічога сказаць. Вось. Да рэчы, таксама я калі была ў Польшчы ў кнігаўцы, бачыла гэты бесціярый, вельмі класна выглядае, там падаецца она яшчэ і на розных мовах, і на ангельскай была, але ўжо я столькі кніг набрала, што я ўжо не брала гэтую, але раю, каму прынамсі паглядзець, класная кніжка выглядала. Так. Я лічу, для дзяцей вельмі цікава, і яна двухмоўная, таму для дзяцей, якія выраслі ўжо на гэтым баку свету, добра. Так, безумоўна. Безумоўна, так ёсць, і я асабіста, напэўна, раіла бы любой магчымасці карыстацца, калі, напрыклад, ёсць магчымасць пазнаёміцца з чымсьці цікавым, таму што асабліва дзецям часам бывае, ну, не тое, каб не цікава, можа быць, яны пра штосьці і не ведаюць, таму што шмат розных нейкіх спрошчаных цікавостак у гульнях, у замежных гульнях, і пры гэтым так шмат цікавага ў нас, але так мала інфармацыі, таму што дзіцячая і дарослая аўдыторыя, гэта нават і падлеткавая аўдыторыя, гэта 3 кардынальна розных аўдыторыі. І з аднаго боку нам ёсць чым працаваць, я маю на ўвазе нам, гэта творчым людзям, мастакам, музыкам, літаратарам, і пры гэтым падаецца, што немагчыма агарнуць гэта ўсё, таму што так шмат усяго магло бы быць, і, ну, прынамсі, я спрабую над гэтым працаваць. Вось. А яшчэ удакладненне наконт малітвы і крыжа, безумоўна, для мяне заўсёды было пытанне, калі чалавек веруючы, окей, у беларускай міфалогіі для яго гэта спрацуе. А калі, напрыклад, чалавек не веруючы, ці спрацуе для яго гэта малітва і крыж. І, напрыклад, у мастацкіх працах, ну, не ведаю, фільмы якія-небудзь, мы бачым, ну, прынамсі старыя фільмы, мы бачым, што часцей за ўсё гэта спрацоўвае, то бок нават неверуючыя людзі, калі бачаць перад сабой нейкую нячыстую сілу, яны падпарадкоўваюцца правілам пэўнай гульні. І гэта таксама такая цікавая асаблівасць вам на падумаць. Дзякуй, Таня, дзякуй, сябры. Выглядае, што больш пытанняў няма, калі ёсць вось апошні шанец, пакуль я тут кажу штосьці сказаць. У мяне яшчэ, калі ёсць час. Да, давайте, конечно. Мне таксама было цікава заўсёды гэта сувязь з логікай. Вось як вы казалі, вам было цікава, каб
растлумачылі, чаму так, а не інакш. Ці ёсць нейкія даследаванні, чаму гэтыя традыцыі ўзніклі? Вось чаму, напрыклад, нельга купацца на сёмуху? Мо тады вада была халодная, ці яшчэ нейкія. Я лічу, што яно было, нейкая логіка і прычына была гэтых усіх забаронаў, не хадзіць у лес, каб там не згубіцца, ці яшчэ што. Ці ёсць нейкія даследаванні? Дзякуй. Безумоўна, мне падаецца таксама у той же самай Таццяны Валодзінай. Чаму менавіта яе рэкамендую? Таму што гэта дакладна правераная даследавальніца, то бок яна з пэўнай адукацыяй, у яе шмат цікавай інфармацыі пра розныя аспекты. Мне падаецца, у яе якраз такі была кніга, прысвечаная рознай абрадавасці. Да жалю, я не памятаю дакладна, як называецца гэтая кніга, але там былі якраз такі тлумачэнні наконт таго, як гэта ўсё павязана. Тут, мне падаецца, мы яшчэ сустракаемся з такім не тое, каб навуковым падыходам, а менавіта даследаваннямі, як гэта працуе ў казачнай свядомасці. Таму што, ў прынцыпе, і зараз ёсць людзі, у якіх свядомасць такая міфічна-казачная, і гэта, на мой погляд, асобны тып самасвядомасці ў тым ліку. То бок, калі трошечку па-іншаму гэта характарызуецца. І так, безумоўна, ва ўсіх абрадах ёсць свая логіка. Ва ўсіх пастукаць, пагрукаць, сплюнуць праз канкрэтнае плячо гэта ёсць. Гэта, насамрэч, таксама вельмі вялікая тэма і для даследаванняў, і для абмеркаванняў. Вось, таму, калі хочаце, мы можам калісьці зладзіць асобную тэму. Зараз не буду проста вельмі падрабязна, таму што пра гэта можна доўга распавядаць. Логіка ёсць не толькі ў дзеяннях, але і ў паразумеласцях. Калі казаць пра міфалагічную творчасць русалак ці вадзянікаў і канкрэтна са святамі, безумоўна, ўсё жыццё беларусаў было падпарадкавана пэўным перыядам. Па-першае, гэта змена цёплага і халоднага, напрыклад, зіма, восень, весна, лета. З пэўнымі пераходамі былі пэўныя ўяўленні, таксама часам яны залежалі ад надвор'я ў тым ліку. То бок, калі мы возьмем сённяшні сусвет і мінуўшчыну, нават па надвор'ю у нас усё даволі моцна змянілася. Таму частыя прыкметы, якія працавалі раней, сёння ўжо працаваць не будуць, а раней людзі са сваімі назіраннямі жылі за гэтым. Таму усялякія розныя ўсведамленні, яны падпарадкоўваліся не толькі пэўнай логіцы, але яшчэ і пэўным назіранням. То бок людзі сачылі за жыццём, яны сачылі не праз тэлефоны, як зараз, а проста выходзілі на вуліцу і глядзелі, што як звязана. Вось, таму, на мой погляд, гэта такая цікавая тэма. Дакладна логіка там была. Дзякуй, вельмі цікава. Дзякуй. Так, сябры, хто нас глядзіць у запісу, вось тут нам у чаце паскідвалі то, што мы абмяркоўвалі там кнігі, все гэтыя спасылкі я прадублюю апісанне, таму калі будзе камусьці цікава, што мы тут абмяркоўвалі, гэта будзе ў апісанні. Дзякуй усім за прагляд, невялічкі анонс. Таня, яка у нас там наступная лекцыя будзе цікавая пра Бабу-Ягу, пра дзедзьмарак, так, наколькі я памятаю? Так, калі я правільна памятаю, так, будзе такое містычна-жаноцкага, дарэчы, больш жаноцкага архетыпа будзе. Вось, таму мне бы хацелася пагутарыць з вамі пра тое, што Баба-Яга расейская, руская Баба-Яга, гэта не тое самае, што беларуская Баба-Яга. То бок, так, безумоўна, Баба-Яга, як жанчына, яна існуе ў розных міфалогіях, амаль па ўсім сусвеце. Але пры гэтым мне хочацца сканцэнтравацца менавіта на беларускай жанчыне, таму што ў яе былі свае асаблівасці. Так што, сябры, заставайцеся з намі, сачыце за абвесткамі ў соцсетках Аба, у соцсетках Тані, у маіх соцсетках, і лекцыі будуць працягвацца круглы год. Вось па датах, да, глядзіце абвесткі. Дзякуй усім за сустрэчу. Да пабачэння ўсім. Дзякуй, усім да пабачэння.